Дзень добры, гэта студыя 14 і тут мы размаўляем пра аператарскія прыёмы. Адзін прыём, некалькі вашых хвілін і шмат фільмаў. І сёння мы з вами пагаворым пра Dolly Zoom. Яркі, вельмі відовішчны і запамінальны спецэфект, які атрымліваецца спалучэннем паступальнага руху камеры і плаўнай змены фокуснай адлегласці аб'ектыва ў зваротным накірунку. За кошт гэтага змяняецца адлюстраванне перспектывы, ствараючы ў гледача адчуванне галавакружэння. Менавіта так называлась кінастужка, у якой упершыню гэты прыём з'явіўся на вялікім экране. Першаадкрывальнікам прыёму лічыцца Ірмін Робертс, аператар дапаможнай здымачнай групы гэтага фільма Альфрэда Хічкока. І тут я хачу засяродзіць вашу ўвагу на тым, што Ірмін Робертс быў наняты ў якасці другога аператара і нават не пазначаны ў цітрах гэтага фільма. Але гісторыя ўсё ж такі захавала яго імя. Акрамя Dolly Zoom гэты прыём мае і іншыя назвы. Так атрымлівалася, што кожнае дзесяцігоддзе з'яўляўся знакавы і вельмі папулярны фільм, у якім выкарыстоўваўся Dolly Zoom. Так было ў 60-х, пасля з'яўлення фільма «Галавакружэнне» альбо «Вертыго», яго назвалі «Вертыго эфект». А ў 70-х, пасля з'яўлення фільма «Сківіцы», яго ахрысцілі «Джавс эфект», ад назвы фільма «Джавс Сківіцы». Ну і так далей. Цікава, што ў савецкім кінематографе гэты прыём быў выкарыстаны толькі ў 88 годзе і зрабіў гэта Вадзім Юсаў пры экранізацыі апавядання Чэхава «Чорны манах». І зыходзячы з гэтай логікі, мы маглі б даць яму назву «Чорны манах эфект» альбо «Black Monk эфект». Але не. Іншыя назвы ў прафесійным асяроддзі. Транстраў, контрзум, трамбон-шот, зваротны трэкінг і іншыя. Усяго не пералічыш. Сутнасць прыёму заключаецца ў змене фокуснай адлегласці аб'ектыва і сінхронным перамяшчэнні аператарскай каляскі Dolly у супрацьфазе. Давайце разбірацца, як ён атрымліваецца. І каб нам было прасцей, давайце падзелім назву на дзве часткі – на Dolly і на Zoom. Dolly – гэта аператарская каляска ці вазок, якая рухаецца па рэльсах, а пра Zoom мы з вамі размаўлялі ў мінулы раз і відэа пра яго можна паглядзець вось тут. Я толькі нагадаю, што Zoom – гэта нішто іншае, як змена фокуснай адлегласці аб'ектыва. А ад фокуснай адлегласці залежыць поле зроку. І залежнасць тут зваротна прапарцыянальная. Калі мы памяншаем фокусную адлегласць, то поле зроку павялічваецца. А калі мы павялічваем фокусную адлегласць, то поле зроку змяншаецца. І калі вы яшчэ не заблыталіся, то самы час перайсці да Dolly Zoom. І тут у нас з вами два варыянта. Калі мы жадаем расцягнуць прастору, Что это за место? то мы рухаем камеру наперад і з дапамогай зума павялічваем поле зроку. Калі мы жадаем сціснуць прастору, то мы рухаем камеру назад і з дапамогай зума памяншаем поле зроку. Ну а цяпер давайце паспрабуем дапасаваць персанажа ці любы іншы нерухомы аб'ект. Пры супадзенні накірунку руху каляскі з аптычнай восью аб'ектыва маштаб персанажа застаецца нязменным, а фон нібыта ад'язджае. А ў другім варыянце фон як быццам наязджае на нерухомага персанажа, паглынае яго. Зразумела, што гэта стала магчымым толькі тады, калі сталі дазваляць тэхнічныя магчымасці. Спробы стварыць аб'ектыў з пераменнай фокуснай адлегласцю датуюцца яшчэ пачаткам 20-го стагоддзя. Але канструкцыі такіх аб'ектываў зусім не падыходзілі для кінематографа, таму што патрабавалі дадатковай фокусіроўкі пры здымках. Але з цягам часу аптычныя схемы ўдасканальваліся, і вось нарэшце ў 32-м годзе быў выпушчаны першы серыйны аб'ектыў з дыяпазонам фокусных адлегласцяў 40-120 мм. Ён быў спраектированы знакамітай ангельскай кампаніяй Cooke Optics. Такія аб'ектывы ў прафесійным асяроддзі называюцца панкратычнымі. Але ўзроўні якасці аптычнага малюнку, які б можна было супаставіць з дыскрэтнай оптыкай, кіназдымачныя зум-аб'ектывы дасягнулі толькі ў сярэдзіне 50-х. Вось менавіта тады аператары-пастаноўшчыкі пачалі актыўна эксперыментаваць з імі як у еўрапейскім, так і амерыканскім кіно. Часцей за ўсё Dolly Zoom выкарыстоўваецца, каб зрабіць візуальны акцэнт, каб падкрэсліць эмацыйнае ўзрушэнне ці рэзкую змену становішча. У фільме «Сківіцы» прыём выкарыстоўваецца ў сцэне на пляжы, каб перадаць жах, які адчуў шэф паліцыі Броўзі ў момант нападу акулы на дзіця. У карціне «Слаўныя хлопцы» Dolly Zoom падкрэслівае змену ў паводзінах персанажа Рэя Ліоты, калі той пачынае разумець, што партнёры падазраюць яго ў здрадзе.
А ў кінастужцы «Шалёны бык» падчас бою на рынге доля зум аддаляе натоўп на задні план. Робинсон явно устал избивать Ламоту, который, тем не менее, продолжает стоять на ногах. Давай, Рэй. І мы больш не назіраем за боем, мы ўдзельнічаем у ім. Задача стваральнікаў фільма ўцягнуць вас у сваю гісторыю, каб вы пачалі суперажываць герою ці героям, і доля зум тут уздзейнічае на гледача як сапраўдны хук ці з левай, ці з правай. Ну а напрыканцы пытанне да вас. А якое у нас у людзей поле зроку? Не, лепей запытацца так. А якое поле зроку у кожнага вока сярэднестатыстычнага чалавека? У бакі, уверх, уніз? Пішыце свае варыянты і меркаванні ў каментарах. Ну і не забывайце падпісвацца. З вами быў Ягор. Да сустрэчы.